Верагоднымі прычынамі масавага мору рыбы ў Нёмане сталі нізкі ўзровень кіслароду і высокая тэмпература вады. Камісійна быў абследаваны ўчастак ракі з удзелам прадстаўнікоў абласнога камітэта прыродных рэсурсаў аховы навакольнага асяроддзя, ветэрынарнай службы, Грозенскага райвыканкама і абласной інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету. Супрацоўнікамі лабараторыі аналітычнага кантролю былі адабраны пробы вады для даследавання на прадмет наяўнасці забруджвальных рэчываў. На дадзены момант канчатковых вынікаў па хім-аналізе няма. Аднак экспрэс-тэсты паказалі паніжанае ўтрыманне кіслароду. Акрамя таго, сабрана рыба для дасканалага ветэрынарнага абследавання. Прадстаўнікі абласной інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету правялі абследаванне аб'ектаў ля ракі. Были обследованы потенциальные источники загрязнителей, с которых мог уже произойти сток неочищенных вод, которые могли вызвать причину гибели рыбы. А именно, это свинокомплекс Комотова Гродненского района, очистные сооружения Скидельского ЖКХ, Скидельского сахарного завода, который находится выше по течению. Признаков залпового сброса стоков установлено не было. На место происшествия вызывала следственно-оперативная группа. В настоящее время проводится проверка. Нагадаем, паведамленні аб масавай гібелі рыбы ў Нёмані ў раёне Гродна сталі з'яўляцца ў мінулыя выхадныя. Мёртвую рыбу бачылі ў цэнтры горада каля Калужскай царквы, у раёне пляжа на вуліцы Паповіча, а таксама каля плаціны ГЭС. У пераважнай большасці гэта была невялікая плотка і акуні. Сустракаліся таксама вялікія судакі, шчупакі і чырванакніжныя вусачы. Паведамлялася аб непрыемным паху ад ракі і маслянистых плямах на паверхні вады.